Чым займаюцца амбасады? Перадусім падтрыманнем гандлёвых і эканамічных зносінаў, культурніцкім і гуманітарным абменам. Вядома ж, што ў штаце якой-кольвек амбасады маюцца таксама і прадстаўнікі спецслужбаў. Але ў расійскай амбасадзе ў Беларусі гэтых прадстаўнікоў ажно некалькі дзясяткаў. Адной з іхных ключавых задачаў ёсць рэалізацыя расійскай стратэгіі мяккай сілы ў Беларусі. Новы час даследаваў, чыімі менавіта рукамі нашу краіну, народ якой імкнецца да пераменаў, спрабуюць утрымліваць пад кантролем Масквы. Першым кіраўніком амбасады Расіі ў Менску ў 92 годзе стаў Ігор Сапрыкін. На той момант ён ужо меў 30-гадовы стаж дыпламатычнай працы ў Вялікай Брытаніі, Бангладеш і Аўстраліі, дзе мясцовая служба бяспекі і выведкі падазравала яго ў шпіянажы. Сапрыкін быў паслом у той перыяд, калі Александр Лукашенка стаў прэзідэнтам Беларусі, а затым правёў 2 рэферэндумы, на якіх не толькі пашырыў свае ўладныя паўнамоцтвы, але і распачаў русифікацыю і шчыльную інтэграцыю з Расіяй. Мы сегодня переживаем тяжелейшие времена. И, наверное, пройдет еще немало времени, прежде чем мы стабилизируем эту ситуацию, эту обстановку. Кстати, еще раз хочу, пользуясь случаем, подтвердить свою приверженность той идее, что в одиночку и находясь в разных, как мы раньше говорили, национальных квартирах, мы из этой багны никак не вылезем. З тае пары амбасада Расіі ў Беларусі, як і ў іншых краінах, з'яўляецца прыкрыццём для вайскова-тэхнічнага і палітычнага шпіянажу, а таксама дыверсійнай дзейнасці з боку службы знешняй выведкі, ФСБ і галоўнага ўправлення Генштабу Збройных сілаў Расіі. Задачы – збор, апрацоўка, аналіз дадзеных, рэгулярныя справаздачы, вярбоўка агентуры і сувязь з агентурным сецівам. Каго вярбуюць? Перадусім прадстаўнікоў вайскова-палітычнага кіраўніцтва, рэгіянальнай номенклатуры, бізнес-асяродку і ўплывовых персонаў грамадзянскай супольнасці ў краіне прызначэння. Агулам, паводле дадзеных заходніх службаў бяспекі, колькасць кадравых супрацоўнікаў расійскай знешняй выведкі можа сягаць да 30% ад складу дыпкорпусу. Адным з самых адыёзных кіраўнікоў дыпламатычнай місіі Расіі ў Беларусі быў Міхаіл Бабіч, шчыльна звязаны з ФСБ Расіі. За кароткія 8 месяцаў сваёй дзейнасці ён паспеў заслужыць у нашай краіне мянушку беларускага генерала-губернатара. Вы помните, что в Советском Союзе было 15 союзных республик, и только с Белоруссией мы подписали такой договор. И только с Белоруссией мы смогли наполнить его реальным содержанием и смыслом. И только с Белоруссией мы развиваем вот такие глубокие, по-настоящему братские отношения. Пасля шэрагу скандалаў і адклікання Бабіча з пасады, новым паслом у Беларусі ў весну 19 году быў прызначаны Дмітрый Мезенцаў. Вызначальны этап ягонай біяграфіі перыяд з 91 па 96 гады, калі ён адчоліў камітэт пад руку і СМІ мэрыі Санкт-Петербургу, бо менавіта тады і стаў паплечнікам і калегам Пуціна. У 96 годзе Мезенцава перавелі ў Маскву, дзе ён працаваў намеснікам старшыні дзяржаўнага камітэта пад руку. Праз 2 гады ён абараніў дысертацыю на тэму псіхалогія ўплыву СМІ на фармаванне палітычных установак асобы і атрымаў навуковую ступень кандыдата псіхалагічных навук. У 99 годзе стаў прэзідэнтам фонду «Цэнтр стратэгічных распрацовак», які рыхтаваў праграму першага прэзідэнцкага тэрміну Пуціна. З 2002 году Мезенцаў стаў чальцом Савету Федэрацыі ў якасці прадстаўніка ад Іркуцкай вобласці. З 2004 па 2009 гады намеснік старшыні Верхняй палаты расійскага парламенту. Сярод іншых пасадаў да прыезду ў Беларусь генеральны сакратар Шанхайскай арганізацыі супрацы і губернатар Іркуцкай вобласці ад партыі «Адзіная Расія». Пазней Мезенцаў апынуўся ў Савеце Федэрацыі як прадстаўнік Сахаліна. З 2017 году і да свайго прызначэння амбасадарам у Беларусь ён адчоліў камітэт Савета Федэрацыі па пытаннях эканамічнай палітыкі. Напрыканцы 2018 году яго ўключылі ў склад супольнай расійска-беларускай групы што да інтэграцыі. Менавіта гэта магло стацца асноўным ключавым чыннікам што да яго прызначэння амбасадарам у Рэспубліку Беларусь. Цяпер штат расійскай амбасады складаюць людзі як Мезенцава, так і Бабіча, а таксама папярэдняга пасла Сурыкава. Распавядзем, што сябе ўяўляюць спецслужбоўскія пасольскія кадры на прыкладзе аднаго з дыпламатаў-дыверсантаў Кола Бабіча. Так, амаль цэлы год пад прыкрыццём статусу першага сакратара амбасады Расіі ў Менску працаваў Андрэй Клінцевіч, сын вядомага расійскага сенатара Франца Клінцевіча, ураджэнца Беларусі. Клінцевіч-малодшы быў куратарам вайскова-патрыятычных праграмаў Маладой гвардыі Едзінай Расіі, моладзевай структуры найбуйнейшай прапрэзідэнцкай партыі суседняй краіны.
У Беларусі выконваў абавязкі кіраўніка прадстаўніцтва Россотрудничества, якое прасоўвае ідэі рускага міра, здзяйсняў куратарства беларускіх кадэцкіх вучэльняў і спрабаваў забяспечыць шчыльнае ўзаемадзеянне беларускіх і расійскіх кадэтаў. Андрэй Клінцэвіч, як і яго бацька, удзельнічаў у аперацыі захопу Крыму ў 2014 годзе, за што абодва ўзнагароджаныя ганаровай граматай прэзідэнта Расіі. Россия, мы твои солдаты, можешь смело в трудный час на нас рассчитывать всегда, ты любой мы выполним приказ. Рэвалюцыйныя падзеі ў Беларусі лета і восені 2020 году змусілі Расію ўстрывожыцца за праект разбудовы так званай саюзнай дзяржавы, і расійскаму дыппрадстаўніцтву ў нашай краіне нададзеная роля асноўнага каардынатара і карыгавальніка інфармацыйна-псіхалагічных аперацыяў супраць Беларусі, колькасць якіх самым бліжэйшым часам будзе прагназавана павялічвацца. Укараненне на беларускіх дзяржаўных тэлеканалах пасля так званых прэзідэнцкіх выбараў 2020 году расійскіх прапагандыстаў перадусім з Russia Today ёсць яскравым гэтаму прыкладам. Амбасадар Мезенцаў ёсць адмыслоўцам у правядзенні інфармацыйна-псіхалагічных аперацыяў СМІ і, вядома ж, ёсць ключавой асобай у рэалізацыі згаданых задачаў. Лукашенко 10 верасня асабіста падзякаваў Мезенцаву за арганізацыю працы расійскіх СМІ ў Беларусі.